Расія мае намер дамагацца экстрадыцыі затрыманай у Беларусі Соф'і Сапегі. Пра гэта заявіў старшыня расійскага савету правоў чалавека Валерый Фадзеев. Раней Лукашенко заяўляў, што следства будуць весці ў Беларусі. Распачынаем аб'ектыў. З вами Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Блакаванне дарог распачатае. Акцыі беларусаў у Польшчы і Літве. За гэтыя суткі фактычна ўсе машыны большегрузные уже былі запрошаны на беларускі бок, каб стварыць ілюзію, што чаргі няма. Святлана Ціхановская у Чэхіі. Працяг візіту. У нас ёсць нарэшце вялікі шанец здзейсніць тое, за што змагаўся Пётр Антонович. Мы змагаемся за дэмакратычную, свабодную Беларусь. Маўклівыя пратэсты. Як грамадства супрацьстаяла ўладам 10 гадоў таму. Когда стали выхватывать людей, люди в штатском, никаких сцепок, никакого сопротивления. Люди покорно шли в автозаки, все были уверены в своей правоте и что за это ничего не будет. У Польшчы і Літве на мяжы з нашай краінай беларусы перакрываюць дарогі. Пратэстоўцы патрабуюць ад еўразвязу паскорыць увядзенне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі, ад уладаў Беларусі вызвалення палітвязняў і адкрыцця наземных межаў. Падрабязней Александр Баразенко. На чацвёрты дзень акцыі на беларуска-польскай мяжы справа дайшла да блакавання дарожнага руху. Што праўда, пакуль з больш фармальнага. Удзельнікі акцыі проста ходзяць па ходніках ды не дазваляюць цяжкавікам працягваць рух у бок Польшы. Показать яшчэ раз режиму, что мы не сдаемся, что белорусы будут змагацца до перамоги. Европейский союз повинен прымаць реальные кроки для того, каб покарать злачынцаў, якія сёння кіруюць на нашей земле жорсткімі, прынцыповымі, эканамічнымі і прававымі інструментамі. Мы таксама заклікаем нелегітымныя ўлады выканаць артыкул 30 Конституцыі Беларусі і адкрыць мяжу для легкавых аўтамабілей. Акцыя каля памежнага пераходу Баброўнікі працягваецца з мінулай суботы, але на праезную частку удзельнікі пікетавання выйшлі толькі сёння. Это затруднение движения грузового транспорта. Это требование к Европе прекратить торговлю с диктатором и ввести более жесткие санкции. С субботы здесь нахожусь. У нас есть требования к Европе, оно, наверное, единственное. Это вот санкции оперативных и достаточно жестких. У нас там гетто, не Республика Беларусь, а настоящее гетто, поэтому люди не могут ни въехать, ни уехать из страны. И этот самозванец творит беспредел. Рух цяжкавікоў актывісты перакрываюць прыкладна на 10 хвілін у гадзіну. Астатні час увагу да пікету прыцягваюць плакатамі, сцягамі ды жывою музыкай. Звычайная карціна для беларуска-польскай мяжы – гэта вялізныя чэргі з цяжкавікоў на ўезд. Але апошнія суткі, па словах удзельнікаў акцыі, беларускі бок зрабіў усё, каб запусціць максімальную колькасць цяжкавікоў на сваю тэрыторыю. І зараз уезда ў Беларусь чакаюць літаральна некалькі аўтамабіляў. Гэта мае практычны і сімвалічны сэнс. Тут паглядзіце, што за гэтыя суткі фактычна ўсе машыны большегрузные уже былі запрошаны на беларускі бок, каб стварыць ілюзію, што чаргі няма, каб нам не было каго блакаваць, але ўсё ж такі машыны пад'язджаюць. Так же это уже рэакцыя. Тое, што Міністэрства аховы здароўя прапановвае адчыняць межы, это таксама рэакцыя. Мы будзем гэтага намагацца. Падобная акцыя прайшла і на літоўскай мяжы, побач з пунктам Медзянінкай, Каменны Лог. Удзельнікі акцыі хотели блокировать рух, однако зрабіць гэта не дазволила полиция. Я объяснил, какие у нас законы, какие правила насчет мероприятий. Мы договорились, что они по законам напишут прошение для другой формы мероприятия в самоуправлении и буду делать все по закону, и все. В принципе, с учетом того, что ничего не было разрешено, это маленькая победа, мы все сделали официально. И
очень много журналистов. Я думаю, что за счет того, что было много журналистов, это нам удалось. Арганізатары абяцаюць працягваць пікетаванне на памежных пунктах штонайменей яшчэ тыдзень. Акрамя пікетаў у Меданінкаі ды Баброўніках бліжэйшым часам плануецца акцыя яшчэ на адным кавалку беларуска-польскай мяжы – пункце Брузгі, Кузніца Беластоцкая. Алесь Баразенко, Белсат. Па-за межамі Літвы нестабільная прастора, у якой парушаюцца фундаментальныя правы чалавека і правілы вольнага свету, заявіў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Ён таксама адзначыў, што апошнім часам Літва фіксуе значны рост колькасці нелегальных мігрантаў з беларускага боку. У тамтэйшай памежнай службе ўзнікае падазрэнне, што спрыяюць гэтаму службовыя асобы Беларусі. Мы актыўна размаўлялі з кіраўнікамі еўрапейскага агенцтва памежнай і берагавой аховы пра магчымасці размяшчэння ў Літве памежнікаў еўразвязу. У прынцыпе, гэта ўзгоднена. І з ліпеня мы будзем мець памежнікаў еўразвязу на мяжы Літвы і Беларусі. З пачатку году амаль 300 нелегальных мігрантаў спрабавалі заехаць у Літву з боку Беларусі. Гэта ў 1,5 разу больш, чым за ўвесь 2020. Толькі учора літоўскія памежнікі затрымалі 3 групы мігрантаў агулам больш за 20 чалавек. Гэта грамадзяне Іраку і Шры-Ланкі, якія спрабавалі нелегальна выехаць з нашай краіны. Цяпер на мяжы з Беларусю працуюць удвая больш літоўскіх памежнікаў, як звычайна. Павелічэнне нелегальнай міграцыі ды аслаблены кантроль беларускіх памежнікаў азначае і Польшча. Дзяржаўная памежная служба Украіны паведаміла пра ўзмацненне аховы мяжы з Беларуссю і на рачных участках і пачала суправаджаць усе беларускія баржы, якія мінаюць мяжу з Украінаю па Прыпяці і Дняпры. Уладзімір Маккей сустрэўся з кіраўнікамі дыпламатычных місіяў Злучаных Штатаў, Вялікай Брытаніі, Японіі, дзяржаваў і кіраўніцтва Еўразвязу. Кіраўнік беларускага міністэрства замежных справаў пакуль ніяк не адрэагаваў на сустрэчу. Тым часам амбасадары апублікавалі супольны каментар пра крызіс у Беларусі і магчымыя шляхі яго урэгулявання. Дыпламаты заклікалі ўлады адгукнуцца на патрабаванні беларускага народу, тэрмінова спыніць пераслед усіх асобаў, якія бяруць удзел у дэмакратычным руху, а таксама незалежных медыяў і грамадзянскай супольнасці, прадэманстраваць павагу да свабоды перакананняў, выказвання і сходаў, тэрмінова спыніць самавольныя затрыманні, катаванні і бесчалавечнае абыходжанне ў дачыненні мірных пратэстоўцаў і палітычных вязняў, тэрмінова вызваліць і рэабілітаваць усіх палітзняволеных і несправядліва затрыманых, неадкладна расследаваць парушэнні правоў чалавека і прыцягнуць да суда тых, хто санкцыянаваў і здзейсняў акты гвалту, катаванняў, бесчалавечнага абыходжання і незаконныя дзеянні, што прывялі да цялесных пашкоджанняў, траўмаў, гібелі людзей, а таксама фармаванню агульнай атмасферы беззаконня ў Беларусі, пачаць годны даверу інклюзіўны палітычны працэс, які будзе весці да свабодных і справядлівых выбараў пад назіраннем Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека АБСЕ. Тым часам у Чэхіі прымаюць прадстаўніцу Беларусі на найвышэйшым узроўні, як адзінага абранага лідара беларускага народу. Працягваецца працоўны візіт Святланы Ціханаўскай у Прагу. Падрабязнасці распавядзе Яраслаў Сцешык. Сёння ў межах працоўнага візіту ў Чэхію Святлана Ціханаўская сустрэлася з Мілашам Зэманам. Чэшскі прэзідэнт адзначыў, што беларускае пытанне адзінае, якое аб'ядноўвае ўсе палітычныя сілы ягонай дзяржавы, і выказаў гатовасць памагаць дэмакратычным сілам Беларусі, у тым ліку ў справе ізаляцыі прадстаўнікоў Александра Лукашэнкі ды ціску праз санкцыі Еўразвязу. Галоўная мэта – спыненне гвалту і вызваленне палітвязняў у Беларусі. У плане Святланы Ціханаўскай сустрэчы з прэм'ер-міністрам Чэхіі ды міністрам замежных справаў, а таксама спікерам ніжняй палаты парламенту. А разам з Іржы Ружычкам, віцэ-спікерам Сенату верхняй палаты парламенту, Святлана Ціханаўская усклала кветкі на альшанскіх могілках Прагі да магілаў старшыняў Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Пятра Крычэўскага і Васіля Захаркі. Гэта быў чалавек, які ўсё жыццё працаваў дзеля Беларусі і спадзяваўся убачыць яе незалежнасць.
незалежнай. На жаль, ён не змог дажыць да гэтага дня, і пасля мы ўбачылі, што незалежная краіна не абавязкова азначае свабодная. І таму наше змаганне працягваецца, і цяпер у нас ёсць нарэшце вялікі шанец здзейсніць тое, за што змагаўся Пётр Антонович. Напярэдадні Святлана Тихановская сустрэлася з кіраўніцтвам Сенату. Той факт, что Сенат парламенту Чешской Республики запросил галоўную прадстаўніцу Беларуси Святлану Тихановскую як галоўную гостью, я асабіста расцэньваю як факт, что Сенат Чехии и я признаем Святлану Тихановскую президентом-электом Беларуси. Таксама беларуская лідарка сустрэлася з Дагмар Гаулавай, удавой першага прэзідэнта Чэхіі Вацлава Гаула, сустрэлася з амбасадаркамі розных краінаў свету ў Празе, з удзельнікамі праграмы рэабілітацыі ахвяраў рэпрэсіяў у Беларусі Медавак і выступіла на мітынгу ў цэнтры чэшскай сталіцы каля помніку Франциску Скарыну. Сегодня здесь, чтобы поддержать единственную настоящую президентку Республики Беларусь Светлану Тихановскую, которую мы, народ Беларуси, выбрали на честных выборах. Но, увы, диктатор Лукашенко нас это забрал. Я з Украины и хочу выказать поддержку нашим братам-белорусам. Бо у нас была такая же ситуация с Януковичем, як теперь у Беларуси с Лукашенком и Путиным. Падчас кожнага замежнага візіту Святлана Тихановская намагаецца зрабіць так, каб беларускае пытанне было актуальным па ўсім свеце і каб знайсці саюзнікаў беларускага народу ў справе спынення палітычнага і гуманітарнага крызісу ў Беларусі. Ярослав Стешык, Белсат. Пакаранне за крымінальныя правапарушэнні, а да іх аднеслі таксама пратэсты, будзе мацнейшае. Александр Лукашенко падпісаў закон аб змяненні кодэксаў у пытаннях крымінальнай адказнасці. Дакумент апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Асноўныя змены набудуць моц праз 10 дзён, рэшта запрацуе праз 3 месяцы. Очевидно, что режим делает все, чтобы фактически уничтожить право на мирные собрания, право на выражение мнения и вообще любое инакомыслие. То есть Беларусь переходит уже в стадию таких 30-х годов, когда все другое под запретом, а несогласных нужно всех посадить. Між іншага, больш як двухразовы цягам года ўдзел у несанкцыянаваным пратэсце будзе карацца арыштам або абмежаваннем волі да 3 гадоў. Ад 4 гадоў гэтак званай хіміі або да 6 гадоў пазбаўлення волі могуць прызначыць за спрыянне экстрэмісцкаму фармаванню. Штрафам або да 2 гадоў пазбаўлення волі будзе карацца распаўсюд забароненай інфармацыі для ўладальнікаў інтэрнэт-рэсурсаў. Крымінальным злачынствам афіцыйна будзе лічыцца таксама распаўсюд асабістых звестак службовых асобаў без іхнага дазволу. Больш жорстка будуць караць за супраціў міліцыянтам, гвалт, пагрозы ў іхны адрас, абразу суддзяў, прадстаўнікоў улады ды іхных сваякоў. У выпадку забойства міліцыянта або вайскоўца да 12 гадоў пазбаўлення волі. Штраф больш за 1100 рублёў прадугледжаны за заклікі да пратэстаў, знявагу дзяржаўных сімвалаў і блакавання дарог. Замест лозунгаў і плакатаў плясканне ў далоні і маўклівыя шэсці. Гэтак летам 2011-го беларусы выяўлялі сваю нязгоду з эканамічнай палітыкай уладаў. Спосаб літаральна не выказваць патрабаванняў дазваляў абыходзіць заканадаўства аб незаконных масавых мерапрыемствах, што, праўда, не выратаваў ад затрыманняў. Маўклівыя пратэсты ўлады жорстка здушылі праз 2 месяцы. Але чаму за час іх правядзення навучылася грамадства? Ірына Дарафейчук. 10 гадоў таму на Кастрычніцкай плошчы Менску адбыўся маўклівы пратэст. Першая з шэрагу акцыяў, зарганізаваных праз інтэрнэт. Яна сабрала больш за 400 асобаў. Індывідуальны прадпрымальнік Александр Гарачышнікаў браў удзел у тых акцыях. В средствах массовой информации не проходило никакой информации вообще, что кто-то собирается. И очень радостно было, что нас много действительно, и что мы за правду. Маўклівыя пратэсты не мелі палітычных лідараў. Упершыню людзі дамаўляліся пра час у сацыяльных сетках і выходзілі на цэнтральныя плошчы сваіх гарадоў. Прычынаю незадаволенасці была складаная эканамічная сітуацыя ў Беларусі. Праз крызіс і дэвальвацыю выраслі кошты. У той жа час пасля выбараў 2010 года масавых рэпрэсіяў супраць апазіцыі грамадства было ў стане апатыі, падкрэслівае палітолог Сергей Николюк. Протест распространился только на узкую социальную группу людей.
людей по белорусским меркам обеспеченным, людей, занятых в современных отраслях народного хозяйства. В первую очередь это сфера услуг, а более узко IT. И этот протест принял самую, что ни на есть, мирную форму. Рэагаваць жа ўлады пачалі сілаю. Праз тыдзень з другой акцыі пачаліся жорсткія затрыманні, у тым ліку журналістаў. Паводле падлікаў праваабарончага цэнтру «Вясна», цягам 2 месяцаў затрымалі больш за 2000 удзельнікаў акцый. Когда стали выхватывать людей, люди в штатском, никаких сцепок, никакого сопротивления. Люди покорно шли в автозаки, все были уверены в своей правоте и что за это ничего не будет. Не выпускали когда-то с учебных заведений, сказали не выходить, предупреждали. То, что хлопают, можно попасть там. Что дали гэты протест? Что дали? Веру дали многим. Пасля маўклівых акцыяў змянілі заканадаўчае рэгуляванне пратэстаў, забавязалі ўзгадняць з уладамі масавыя мерапрыемствы для групаў ад 3 асобаў. Сілавікі атрымалі паўнамоцтва працаваць у цывільным, здымаць на відэа удзельнікаў пратэстаў. Узнавали из новостных каналов, что, извините за выражение, просто эта дурная власть осудила человека однорукого за то, что он хлопал. И к тому же уже закон приняли, что хлопать, оказывается, нельзя. Ацэньваючы маўклівыя пратэсты, філосаф і метадолог Уладзімір Мацкевіч лічыць іх ажыятажам на хвалі ўздыму цікавасці да палітыкі. Уже не памятаю імёнаў гэтых маладых людзей, але яны незаўважныя былі потым ні ў якіх ні палітычных, ні грамадскіх дзеяннях. Палітолог жа Сергей Николюк адзначае, праз супольны досвед маўклівых пратэстаў адбылося фармаванне грамадзянскай супольнасці. Тыя пратэсты паказалі, што ў Беларусі вырасла новае пакаленне з іншаю сістэмаю каштоўнасцяў. Людзі, якія хочуць уплываць на палітыку ў сваёй краіне, як Александр Грачышнікаў. Никакие деньги не могут сравниться с тем, какую радость смотришь, когда люди поднимаются и просыпаются. Апроч маўклівых акцыяў, мужчына браў удзел і ў леташніх пратэстах пасля прэзідэнцкіх выбараў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Крама «Будзьма», дзе прадаваліся цікавыя і адметныя рэчы з беларускім каларытам, абвяшчае вымушаны перапынак у працы. У пакупнікоў застаюцца 2 дні, каб набыць рэчы, якія дазваляюць падкрэсліць сваю беларускасць. Што пра закрыццё адной за другой крамаў з беларускімі таварамі думаюць беларусы, высвятляла Вольга Старасціна. Гэтак выглядалі сталічныя вуліцы 10 месяцаў таму. Людзі неслі нашы гістарычныя сцягі і апраналі вопратку з нацыянальнымі сімваламі. Цяпер адна за адною праз ціск уладаў зачыняюцца крамы, дзе гэтыя рэчы можна было набыць. Это же вообще катастрофа. Это считайте, что уничтожают наше прошлое, наши костюмы национальные. Не дают продавать, грубо говоря, одежду и прочее, атрибутику, да. То есть мы просто не видим, сколько на самом деле у нас есть. На них был спрос, поэтому тут не должны решать власти, что открывать и что закрывать. А люди будут решать. Мы теряем себя. Мы сейчас теряем себя как нация. Апошнія дні працуе крама «Будзьма», дзе прадаваліся рэчы з беларускім характарам. Зрабіць замову ў інтэрнэт-краме можна да поўначы чацвярга. Прычыну закрыцця ўласнікі не каментуюць. Раней пад удар трапілі крамы «Князь Вітаўт», «Росквіт», «Мой родны кут», «Вокладкі», «БЧБ Бел», «Адметнасць», «Цудоўная крама», «Хамелеон», «ЛСТР адзення», «Майстэрня Мой родны кут» ды іншыя. У краме «Сімбаль BY» напрыканцы студзеня сканфіскавалі ўвесь тавар, абсталяванне і дакументацыю, а 4 працаўнікоў трапілі на сотні. 15 асобаў страцілі працу праз закрыццё «Сімбал BY». Але заснавальнік крамы не губляе надзеі на аднаўленне працы. Наши символы пережили тотальную заборону на протягу 70 годов с 18-го, с 20-го по 90-е. И у выніку именно под гэтымі символами была обвешчана незалежность Республики Беларусь. Так мы и переживем и гэтую заборону, потому что заборонить думать и заборонить любить сердцем и трымаць и той же бел, чырвоны, белый сцяг и погоню у себе у сердца уже немагчыма. Пацвярджаюць гэта і былыя пакупнікі крамы. Оно все равно есть. То есть как-то оно там через щелочки пролазит и будет пролазить, я очень надеюсь. Это не задавишь, не убьешь. Мы запыталіся ў мінакоў, калі крамы ўзновяць працу, то што б яны набылі ў першую чаргу? Перш за ўсё наш нацыянальны сцяг, перш за ўсё. Але у меня і без таго ёсць. Як і ў мільёнаў беларусаў. Вольга Старасціна, Белсат.
Больш навінаў чытайце ў нашым тэлеграм-канале і сацыяльных сетках Белсату. Таксама заахвочваю усталяваць на наш дадатак на смартфон, каб заставацца ў курсе самых апошніх падзеяў. А праз момант вас чакае лета ў аб'ектыве. У першым выданні гэтага сезону пра адборачны конкурс у Бельску-Падляскім на фестываль беларускай песні. Прыемнага прагляду і да сустрэчы!